Найгажэйша ўсіх Крысціначка была, і траіх сяброў ды з розуму звяла. Закахаліся яны ў яе красу, і цяпер усе падарункі ёй нясуць. І Гаруня ёй купіў новы айфон, самы модны забугровы телефон. Каб здаволенай Крысціначка была, і каб цёмнай ноччу трошачкі дала. БМВ Димон Крысціначке купил, и в салоне букет кветок положил. Думал, будзе яго зараз задымаць, і ад шчасця моцна вусны цалаваць. А Володька купіў домик ля азерца. Быў ён майстар да чырвонага слаўца, і хацеў красу Крысціначку ахмурыць. З ёй цудоўны секс хацеў ён утварыць. Але дураю Крысцінка не была, ды нікому яна сексу не дала, бо адказвала усім ужо не раз. Люблю Ленку, такім быў яе адказ. Ось такі страсці у нас на сяле. Пра каханне двух дзяўчын ніхто не ведае. Пагаруюць хлопцы, ну а потым зноў едуць у горад, каб шукаць сваю любоў. Пагаруюць хлопцы, ну а потым зноў едуць у горад, каб шукаць сваю любоў. Едуць у горад, каб шукаць сваю любоў. Едуць у горад, каб шукаць сваю любоў.